Аднойчы раніцай 69гадовая Жизель Пеліка прачнулася ў сябе дома і была шакаваная тым, што не пазнае жанчыну ў люстэрку. У яе былі коротка пастрыжаны валасы, хаця сама Жизель не помніць, каб хадзіла да цырульніка. Прытым званок цырульніку пацвердзіў тое, што жанчына дзейсна надоечы прыходзіла на стрыжку. Яна спалохалася, бо правалы памяці ў яе ўзросце могуць сведчыць пра дэмэнцыю ці хваробу Альцгеймера. Разам са сваім мужам Дамінікам яна вырашыла адправіцца да неўролага. Мужчына ўсяляк падтрымліваў яе, абяцаў дапамогу, разабрацца ў праблеме. Але хто б мог падумаць, што правалы ў памяці справа рук самого Дамініка? Ці магла яна ўявіць, што да гэтага моманту яе на працягу многіх гадоў з дазволу мужа па начах гвалтавалі незнаёмыя у яе ўласнай спальні? Так хто ж такі Дамінік Пеліка і як раскрыліся яго злачынства? Дамінік і Жизель пазнакоміліся, калі яму было 21 год. Яны адразу ж закахаліся адзін у аднаго і ажаніліся. У іх трое дзяцей, 2 сыны і 1 дачка. Іх жыццё было досыць шчаслівым, калі не лічыць невялікага разладу ў 1970-х. Крыху пазней яны развяліся з-за пазыкаў Дамініка, але пазней зноў сталі мужам і жонкай. Жизель была менеджеркай у адной буйной парыжскай кампаніі, дзякуючы чаму яны жылі і ні ў чым сабе не адмаўлялі. Нават змаглі дазволіць сабе пераехаць у Праванс. У 2010 і 2020 гадах Дамініка затрымлівалі за тое, што ён фатаграфаваў жанчын пад спадніцамі. Але Жизель прабачыла мужа. За 50 гадоў шлюбу месье Пеліка ніколі не здымаў іншых жанчын. Я сказала: "Я прабачаю цябе. За 50 гадоў у нас не было ніякіх праблем, але наступнага разу не будзе". Жанчына яшчэ не ведала, што зусім хутка яе зноў выключаць у паліцыю, але ўжо па іншай справе. У 2020 годзе Жизель сур'ёзна пачала перажываць за свайго здароўя. Праблемы з памяццю і гінекалагічныя праблемы не давалі жанчыне нармальна жыць. Неўролаг, да якога яна адправілася разам з Дамінікам, не выявіў у жанчыны ніякіх паталогій. Аналізы МРТ паказалі, што мозг у поўным парадку. Шакавальная праўда адкрылася ў паліцыі. Апынулася, што з 2011 года муж арганізоўваў згвалтаванні Жизель. Ён дадаваў ёю напой снатворныя і іншыя таблеткі, потым укладаў на ложак у іх спальні. Прыходзіў незнаёмец, адзін з тых, каго Дамінік знаходзіў на адмысловым сайце, а сам мужчына стаяў за камерай у якасці аператара. Фота і відэо ён скрупулёзна месціў па розных тэчках, падпісваючы дату і імя гвалтаўніка. Менавіта гэтыя файлы і знайшлі паліцэйскія на жорсткім дыску мужчыны. Пасля прагляду ролікаў Жизель Пеліка правалілася ў глыбокую дэпрэсію. Яна нават думала пра тое, каб скончыць жыццё самагубствам. У судзе яна сказала, што, пазнаўшы праўду, хацела толькі аднаго – знікнуць. Самім жа ахвотнікам здзейсніць акт гвалту Дамінік адказваў на форуме, што яго жонка нічога не заўважыць і спіша ўсё на сваю стомленасць. Сярод тых, хто адгукнуўся на прапановы Дамініка, былі журналіст, кіроўца пагрузчыка, пажарнік і кіраўнік. Некаторыя мужчыны не мелі сталай партнёркі, іншыя былі жанаты ці разведзены, у некаторых была вялікая сям'я, а ў некаторых з іх знайшлі забароненыя здымкі дзяцей. З пастарунка Жизель выйшла у стане шоку. Яна не магла паверыць у тое, што адбылося. Дамініка арыставалі, таму што ён на працягу 10 гадоў ператвараў шлюбную спальню ў камеру катаванняў. Яна патэлефанавала дачцэ, Каралін. Дзяўчына крычала ад жаху. Пасля ў яе здарыўся нервовы зрыў і спатрэбілася дапамога ўрача. А сыны нават спачатку не паверылі маці. Маці, не кажы дурасцю. Паліцыя працягнула вывучаць матэрыялы жорсткіх дыскаў Дамініка Пеліка. У нейкі момант яны звязаліся з Каралін. Сярод здымкаў нашлі фатаграфіі, на якіх яна ляжыць на ложку ў бялізні сваёй маткі. Файлы з назвай «Мая голая дачка» былі датаваны 2013 годам. Каралін прыйшла да высновы, што была яго другой здабычай. Судовае паседжанне пачалося ў верасні 2024 года. За некалькі гадоў атрымалася высветліць асобы 50 з прыкладна 84 злачынцаў. Шмат хто заявіў, што Дамінік Пеліка падставіў іх, нібыта яны думалі, што бралі ўдзел у сексуальных гульняў пары. Іншыя сцвярджалі, што іх дзеянні не з'яўляюцца злачыннымі, бо муж валодае правамі на цела сваёй жонкі. Я сустракала яго час ад часу ў пекарні. Мы віталіся.
Я не магла ўявіць, што ён прыходзіў мяне гвалтаваць. Гэта словы Джизель пра аднаго з гвалтаўнікоў. Сам Дамінік, па сцвярджэнні псіхолага-крыміналіста, вінаваціць жонку. Калі б Жизель ні пра што не даведалася, мы б па-ранейшаму былі б шчаслівыя. Цяпер суд адклалі. Дамініка шпіталізавалі з-за вострага страўнікавага болю. А Жизель адмовілася адказваць на пытанне адваката мужа ў яго адсутнасць. Колькі будзе цягнуцца паўза, пакуль невядома. Як і невядома пра тое, які ж тэрмін атрымае Дамінік. Але гісторыя авіньёнскага монстра, а менавіта такую мянушку Дамініку далі ў прэсе, з'яўляецца выдатным прыкладам таго, якія жудасныя рэчы могуць здарыцца з жанчынай. Без кароткіх спадніц, без яркага макіяжу, без таго, што прынята называць правакацыяй. Ці можа такое здарацца ў цывілізованым свеце? Вялікае пытанне.